Tym razem, gdy przechodziłem przez przejście graniczne w Brześciu, Гэта ўжо не першы раз, калі я перасякаю мяжу ў Берасці. Праўда, дагэтуль ніхто з беларускіх памежнікаў ды мытнікаў не размаўляў па-польску. Палякаў, якія паказвалі на мяжы, што яны маюць квіток на хакей, памежнікі літаральна адлоўлівалі і перанакіроўвалі ў адмысловы пакой. Там сядзелі людзі, якія ведалі польскую мову, дапамагалі запаўняць міграцыйныя карты. wyławiane są przez strażników i kierowane do osobnego. Таксама яны павінны адсканаваць квіткі, але, мабыць, я быў першым чалавекам, які паказаў ім арыгінальны квіток, а не электронную рэзервацыю. Яны чамусьці мелі шмат праблемаў з тым, каб яго правільна прачытаць. Пасля таго, як я паспяхова пераадолеў мяжу, прыемна ўразіў вакзал. Вельмі добра, што ў іх атрымалася скончыць рамонт будынка напярэдадні хакейнага першынства. Цяпер там вельмі багатая мармуровая аддзелка, чыстыя новыя лаўкі і гэтак далей. Але калі я прыйшоў у прыбіральню, то ўбачыў звычайную дзірку ў падлозе. Dziurę w podłodze. Tym razem, gdy przechodziłem przez przejście graniczne w Brześciu, Гэта ўжо не першы раз, калі я перасякаю мяжу ў Берасці. Праўда, дагэтуль ніхто з беларускіх памежнікаў ды мытнікаў не размаўляў па-польску. Палякаў, якія паказвалі на мяжы, што яны маюць квіток на хакей, памежнікі літаральна адлоўлівалі і osobnego. Таксама яны павінны адсканаваць квіткі, але, мабыць, я быў першым чалавекам, які паказаў ім арыгінальны квіток, а не электронную рэзервацыю. Яны чаму кіроўвалі ў адмысловы пакой. Там сядзелі людзі, якія ведалі польскую мову, дапамагалі запаўняць міграцыйныя карты. Wyławiane są przez strażników i kierowane do osobnego. Мусьці мелі шмат праблемаў з тым, каб яго правільна прачытаць. Пасля таго, як я паспяхова пераадолеў мяжу, прыемна ўразіў вакзал. Вельмі добра,